що тут робиш? Шаруєш? Святый Боже! Кот жид! Святый Боже? Ой, ти иди подразнік здыміць, я не ведаю, иди в царкву кади, фокусник тяпличный. Так я ж православный ведьмар. Я и побить могу за такую непошану. Ой, не трэба мне ля-ля, крынжулькін. Ты думаешь, что зараз праз плоские цуды сможешь меня забить? Может, ты яшчэ свечку за супакой мне поставишь? Ой, на ты себе будуешь, будаўнічы. Может, ты яшчэ з бокам попадайся за правы на чараванне? Ці ты... Чакай. Ці ты з гэтых? Якія такія гаманісты яшчэ свае парады ладзяць? Ну які? Хаасіт! Які яшчэ еретык? Ты думаешь, мне Бог забараняе чараваць? Я думаю, что у цябе яшчэ чаравалка не вырасла, мамін калдунец. Тады адкажы, калі ласка, чаму яшчэ на той свет не трапіла? Ну... А, на, карацей. Вучы матчастку. Дзякуй, але пачакай. Адкуль тады ты і як ты чаруеш? А мяне твой бог і не ствараў. Да і наогул, я твоя лічбая падрабыбр вайфу. Грэшны ты душонка. Зусім з глузду з'ехаў. Бывай. Зразумеў. Пойду лепей пачытаю. Вітаю вас, шаноўныя інтэрнэт-прыгоднікі. Мяркую, што калі вы паглыблены ў тэму відэагульняў, так ці інакш вы сутыкаліся з такім феноменам, як магія, якая з'яўляецца неад'емнай часткай гульнявога працэсу большай частцы гульняў у каляфэнтэзійных жанрах. Але ці калісьці вы задумляліся над тым, чаму магія ў відэагульнях працуе менавіта так, як працуе? Чаму шматлікія апісанні ў глыбокіх лорных трактатах магію звязваюць і з нейкай боскай прысутнасцю, ці з псіхалагічнай энергіяй, ці і з тым адначасова? Ці, можа быць, задумляліся над тым, чаму галоўныя чараўнікі ў гэтых гульнях не самыя духоўныя людзі? Каб адказаць на ўсе гэтыя пытанні, у рамках гэтага відэа я паспрабую зрабіць невялічкі экскурс таго, як і якая менавіта магія трапляла спачатку ў настольныя гульні, а пасля ў відэагульні. Следам раскрыю, як гэтыя карані дэтэрмінуюць выгляд таго, што мы сёння называем магіяй. Ну і пакажам, як выява магіі вызначае тое, чым ёсць нават сама рэлігія ў відэагульнях і чаму менавіта такое азначэнне непрымальна для гульняў, якія мы маглі бы сёння назваць катэхізічнымі. А з вами я, Сашка Смоуш, і мы пачынаем. Перш чым пачаць нашыя развагі аб тым, як магія апынуўся ў гульнявым дыскурсе, трэба спачатку казаць некалькі слоў аб тым, чым магія ёсць сама па сабе. А яна з'яўляецца не больш чым пугалам. Чаму так? Агулам само слово «маг» мае персідскае паходжанне і азначае не проста прадстаўніка жрэцтва, а больш глыбока таго, хто можа чараваць у дадзеным выпадку. Грэкі гэтае слово запазычылі, каб ім апісваць менавіта персаў, што чаруюць не па-грэцку, а паколькі не па-грэцку, значыць сумнёўна. Але для абазначэння таго, што мы сёння маглі б апісваць як магію, выкарыстоўваліся і іншыя словы. Напрыклад, было слова «тгаэція», якое ў сутнасці абазначала вельмі сумнёўнае гаданне. Вы можаце задацца пытаннем, а што было крытэрыем сумнёўнасці? Калі глобальна, не адпавядання ўяўленнем грэкаў полісу аб тым, як павінна выглядаць трушная рэлігійная практыка. Ну ці тое, што здзяйсняецца таемна, але па той жа прычыне, бо якабы баіцца грамадскага асуджання як хлусня. Ці тое, што лічыць філосафы брахнёй. У рымлянаў логіка была прыкладна такая самая, толькі яна была яшчэ і заканадаўча замацавана. Рэлігійныя практыкі, якія былі ўключаны ў агульны імперскі культ, то бок публічна падтрымлівалі існаванне рымскага сусвету, пакс романа, якія бы дзіўныя не былі, але ўспрымаліся адэкватна. Іншыя ж, якія адмаўляліся ад служэння ва слава Рыма ці пазней імператара, маглі ўжо ўспрымацца як нешта вельмі сумнёўнае.
ці нават небяспечная, за чаго Дыяклетыян, напрыклад, у 297 годзе забараніў маніхейства і астралогію. Першая, дарэчы, як замежная пагроза. А Канстантин Вялікі яшчэ пры жыцці падзяліў магію на добрую і злую. Выключэннем у грэка-рымскім сусвеце была з'явіўшаяся ў неаплатонікаў у другім стагоддзі так званая тэургія ці богарабенне. Канцэпцыя мела на ўвазе судзеянне Бога і чалавека разам, каб апошні мог зліцца з ім. Але нават тэургія часам асуджалася як прымус Бога. Тым не менш, у 3-4 стагоддзях тэургія была часткай рэлігійных практыкаў неаплатонікаў, асабліва прыхільнікаў Ямбліха. Раней за імперыю, то бок у часы рэспублікі, ці нават у грэцкіх Афінах, логіка падзелу на сумнёўна і легальная ў сферы рэлігійнага таксама існавала і таксама была звязаная з палітычнай сферай. Бо меркавалася і тады, што калі нешта кепскае ў краіне, то гэта за нейкіх людзёў, што служаць багам няправільна. І таму трэба ўсё сумнёўнае рэлігійнае спаліць, а саміх чараўнікоў пазабараняць. Асабліва востра такое праяўлялася ў часы Пелапанэскай вайны ў Грэцыі і пасля ў часы ўварвання Ганнібала ў Італію. На гэту тэму, дарэчы, у Рэдрума быў відос добры, можаце глянуць. На Блізкім жа ўсходзе стаўленне да магіі было больш ліберальным, але звязваецца гэта хутчэй з тым, што інстытуцыянальных прадпісанняў таго, як павінна выглядаць трушная рэлігійная практыка, было значна менш. Ну і адпаведна само грамадства было больш талерантным да розных формаў духоўнага рабення. Менавіта за гэтак, што ў грэка-рымскім сусвеце, што пазней на хрысціянскім захадзе, менавіта ўсход успрымаўся як крыніца чараўніцтва сусвету. Той жа юдаізм раздзяляў юніт і маасід, уласна тэалогію і магію, толькі з 14 стагоддзя. Будучы іслам аб'яўляў наогул крыніцай магіі дзвюх анёлаў – Харута і Марута, хаця тыя і папярэджвалі ад небяспецы чараўніцтва. І раз мы прыгадалі хрысціянства, то тут адзначым, што яно хаця і паходзіў ад магічна цярпімага юдаізму, пад уплывам рымскага права працягнула логіку падзелу практыкаў на легітымнае і забабоннае. Але логіка аддзялення, прынамсі унутры традыцыі, стала ўжо не проста сацыяльнай, але і багаслоўскай. Забабонамі хрысціянскія тэолагі, у залежнасці ад таго, ці верылі яны самі ў чароўных істотаў, яны называлі ці непрацуючыя перакананні, ці навязаныя дэманамі ідэі. Прытым існавала пэўная заканамернасць. Вера ў моц д'ябла ў чарах павялічвалася з колькасцю традыцыяў, з якімі хрысціянству трэба было канкураваць. Таксама вельмі важным з'яўляецца і тое, што чым больш той ці іншы інтэлектуал быў бліжэй да платанічнага ці неплатанічнага манізму, то бок верыў, што сусвет адзіны, ён прасякнуты боскімі энергіямі, прысутнасцю, тым з большай верагоднасцю ён бы вызнаваў за нелегітымнымі практыкамі сілу, а не зводзіў бы іх проста да глупства. Невялічкае ўдакладненне. Гэтая блізкасць да платанізму ці неплатанізму з'яўляецца даволі важным фактарам, калі глядзець на справу з пункту гледжання фармальнай логікі. Бо для хрысціянства характэрна канцэпцыя знешняга стварэння з нічога, дзе для створанага сусвету не з'яўляецца характэрным наяўнасць нейкай метафізічнай першатканіны ці боскасці, бо яны радыкальна розныя ў анталагічным сэнсе. І таму чалавек сам па сабе чараваць не можа, бо няма субстрату, з якім ён мог бы так узаемадзейнічаць. Таму і адзіным легітымным варыянтам чаравання з'яўлялася як бы дзея Бога, ажыццяўляемая разам з чалавекам. А ўяўленні, якія бы апісвалі дэманаў як незалежную сілу, або як чараўнікоў ад памяншэння дабрыні ў духе Трэнч Крусейда, ці вызнавалі бы магчымасць неяк замовіць матэрыю, не ўпісваюцца ў логіку знешняга стварэння з адзіным Богам, але ўпісваюцца ў канцэпцыі, дзе сусвет частка Бога, ці дзе ёсць шмат багоў як незалежных крыніцаў сілы, што ў сутнасці нават можа спалучацца. Так ці інакш, забабоны ўяўляліся вынікам недастатковай адукаванасці і неведання хрысціянскага вучэння. Таму весці барацьбу з імі трэба павучаючы і пазбаўляючы інстытуцыянальнай базы. У Візантыі ж напрамкі тэолагі называлі магаў уразлівымі, то бок жанчын, дзяцей і прадстаўнікоў усходніх этнасаў перад д'яблам людзьмі, ці проста дурнымі і псіхічна хворымі.
Легітымныя практыкі ў хрысціянстве гэта літаральна хрысціянскія рытуалы, таенства і так званыя сакраменталіі, карысныя для душы дзеі, аля малітвы. Характэрным для ўсіх гэтых дзеяў з'яўляецца тое, што разам з чалавекам дзейнічае і Бог, скіроўваючы чалавека да абагаўлення, злучэння падзеям, але не па сутнасці ці прыродзе, аб чым я ўжо прыгадваў у мінулых відэа, апісваючы геймінг як духоўную практыку. І менавіта гэта дазволіла стаць тэургіяй цалкам легальнай у межах хрысціянства пры яе мінімальным пераасэнсаванні, вянцом якой можна лічыць багаслоўе Рыгора Паламы. Ну і гэта таксама дапамагло патлумачыць асобныя выпадкі чараўніцтва з боку хрысціянскіх святых і не толькі, бо тое не чары, а фаўмаургія, цудатварэнне. То не сам святы робіць, а Бог. А прыкладаў фаўмаургаў ці сімпатытантаў хрысціянскай магіі хапала. Афрат Персідскі, Сімеён Юродзівы, Сасіпатар Ясан і Александр Тральскі. Тым не менш, для будучых хрысціянскіх дзяржаваў гэта ўнутраная логіка была не так важна. Працаваў прынцып, што царква назаве забабонам, тое і забараніць, як нелегітымнае. Таму збольшага на заканадаўства ў далейшым уплывалі Васіль Вялікі, Рыгор Нізкі, Ян Златавусны, а таксама рашэнні Анкарыйскага і Лаадзікійскага сабораў. І нягледзячы на тое, што заканадаўства ў гэтым сэнсе апыналася ўсё больш строгім, аднак былі і выключэнні. Як, напрыклад, у часы Мануіла Комніна, які спрабаваў легалізаваць астралогію як нешта праваслаўнае. Але такія выключэнні хутчэй пацвярджаюць агульнае правіла. І тое, што па выніку забаранялася як забабон, сыходзіла на перыферыю, фалькларызавалася і ў асяроддзі сялянства змешвалася з хрысціянствам. Элітная эзатэрыка была хутчэй выключэннем, хаця яна таксама існавала. То бок мы маем справу з тым, што магія гэта проста цэтлік, які накідваўся на непажаданы ў тым ці іншым грамадстве рэлігійныя практыкі. Тым не менш, гэтыя практыкі існавалі ці несвядома як народная рэлігійнасць, калі паўнавартасная альтэрнатыва была выціснутая на перыферыю, ці існавалі як заманлівыя, таямнічыя прамудрасці і альтэрнатыўныя формы легітымных практыкаў. І прыхільнасць да такіх практыкаў трактавалася ці як дурасць, ці як дзяржаўная здрада. Тут звычайна залежыць ад таго, наколькі вялікі ўплыў маюць інстытуты той ці іншай рэлігійнай арганізацыі на сацыяльна-палітычнае жыццё і наколькі апошняе звязваецца з сферай рэлігійнага. Таму падзел паміж магіяй і не магіяй штучны, і тое і другое рэлігійныя практыкі. І на гэта можна было бы скончыць, калі бы відэагульні ілюстравалі бы прыкладна такую самую карціну, дзе ёсць фаўмаургі легальныя і злыя магіі. І дзеля справядлівасці гэты троп часта сустракаецца, як мінімум праз супрацьстаўленне злых культыстаў і некрамантаў дэфолтным магам. Але апошнія даволі часта ілюструюцца не як духоўныя людзі. І для таго, каб разабрацца з прычынай гэтага, трэба паглядзець на тое, што адбывалася з магіяй накануне яе лічбавізацыі. Доўгі час дыскурс аб магіі быў што на ўсходзе, што на захадзе, без асаблівых зменаў. Але на захадзе прыйшла рэфармацыя, што ўкінула свае 5 капеек у разуменне магіі, хаця непасрэдна пратэстанты аб самой магіі нічога новага не сказалі. Як так? Справа заключаецца ў тым, што яны пачалі літаральна асуджаць любыя дзеі, што не паходзяць ад веры як забабоны. Гэты тэзіс быў накіраваны супраць так званай каталіцкай ортапраксіі, якая імі бачылася як абмяртвленне рэлігійнага пачуцця, як дзеі проста дзеля дзеяў. Прыкладам такога часта прыводзіцца індульгенцыі, занёс бабла без пакаяння і жыві шчасліва. Больш разумны прыклад – асуджэнне прынцыпу ex opere operatum, згодна з якім набажэнства мае цану само па сабе, у адрыве ад таго, якога маральнага стану святар яго ажыццяўляе.
Для нашай дыскусіі гэта важна чым? Да тым, што пратэстанты развялі паміж сабой жорстка веру і практыку, надаўшы практыцы другаснае значэнне. Тым самым сам феномен рэлігіі скукожыўся да фундаментальнага стаўлення да Бога, што праяўляецца ў павазе і выказваецца ў надсветных дагматах. Таенствы жа ў такой логіцы пачалі асэнсоўвацца як прымус Бога да дзеі без адпаведнай павагі. Прыкладна таксама за 1300 гадоў да гэтага крытыкавалі і тэургію. Таму ўжо і аматары натурмагі, і тэургі-натуралісты актыўна крытыкаваліся пратэстантамі, як і простыя сяляне, якія ад глупства працягвалі учыняць рытуалы. Варта дадаць тут таксама, што пратэстанцкая вера ў правідэнцыяналізм, прадвызначэнне, паўплывала таксама і на разуменне сферы рытуалу і духоўнага дзеяння як малапатрэбнага і другаснага. Разам з уплывам новаасэнсаванай тады механістычнай карціны сусвету, гэта ўсё прывяло да таго, што любое духоўнае ці магічнае дзеянне ўспрымаецца як спроба зламаць боскі механізм, які сам па сябе добры. Такая форма чытавання. Былі, канешне, спачатку спробы абысці такія жорсткія правілы боскага механізму праз малітвы, але хутка і гэтае акенца зачынілі. Мікраўдакладненне. Гэта тычыцца толькі высокага інтэлектуальнага дыскурса. Народныя пратэстанцкія масы звычайна не адмаўляліся ад веры ў сілу д'ябла, але ўспрынялі даволі блізка да сэрца рытуалаборніцтва. Вынікам чаго можна лічыць усім нам вядомыя паляванні на ведзьмаў і ведзьмароў, бо чалавечая спроба паўплываць на сусвет – гэта пароды, камедыі ад д'ябла, якая толькі людзёў ад збаўлення адводзіць, то бок ад пісання, бо толькі яно крыніца міласці. Тым самым, калі радыкалізаваць сцвярджэнне, цалкам выкінулі з хрысціянскага дыскурса практыку, пакінуўшы ёй толькі выхаваўчую функцыю. А філасофскі піетызм, не знаходзячы ў рэлігіі нічога прадметнага, цалкам звёў гэты феномен проста да этычнай метапазіцыі, якая яшчэ і абвяшчалася вынаходніцтвам еўрапейцаў, у той час як прадметныя рэлігіі нехрысціянаў магічным варварствам. Апошняе даволі моцна праяўлялася ў заходняй антрапалогіі 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў, бо антраполагі пачалі свядомасна аддзяляць паміж сабой рэлігію і магію, лічачы апошнюю чымсьці чужынным. А тулі дэфініцыі магіі, што апісваюць яе як маніпулятыўны, памылковы, эгаістычны, антыграмадскі кампенсатар, што праяўляецца ў цяге да апанавання сусветам і кансерватызацыі найбольш зручных, азначаных даволі эклектычных і народных формаў кароткатэрміновага жрэцтва. Пры гэтым генезіс магіі зводзіўся да інстынктаў жывёл і іх мімезіса, за чаго магіі прадпісвалася функцыя спрыяння сталенню асобы, якая яшчэ не падзяляе я і сусвет паміж сабой. Дэфініцыі гэтыя былі, як бачым, вельмі супярэчлівыя. Тым не менш, на гэтым этапе для нас пакуль важнае тое, што нават у навуцы таго часу магія як рэлігійны праксіс была проста пазбаўлена права быць часткай рэлігіі, за чаго яна перайшла ў свецкі дыскурс. А ў ім яна пачала атаясамляцца ў першую чаргу з чалавечай інтэрсуб'ектыўнасцю. Таму яна знайшла сваё жыццё ў набіраючым тады папулярнасць псіхаакультызме. А калі дакладней, ужо ў прыгадваемых на нашым канале культах зоскія, краўліянства і сатанізме лавея, бо яны пазіцыянавалі сваё вучэнне не як рэлігійнае, а хутчэй як асаблівую форму навукі, якая ўзаемадзейнічае з межамі чалавечай псіхікі і тонкімі матэрыямі сусвету. Яшчэ больш адарваны характар ад рэлігіі праявіўся ў іх духоўным спадкаемцы, які мы таксама ўжо прыгадвалі на гэтым канале. Правільна, у хаасізме, бо менавіта гэтая дактрына, як памятаем, аб'явіла ўсе формы духоўнага рабення роўнымі паміж сабой інструментамі, якія можна мяняць у залежнасці ад сітуацыі.
І памятаеце, я казаў, што акадэмічныя азначэнні магіі таксама спрабавалі апісаць магію як нейкі інструмент сталення яшчэ не зусім развітай асобы. Дык вось, панпсіхічнае разуменне магіі трапіў у акадэмічнае асяроддзе каліфарнійскіх студэнтыкаў, што, начытаўшыся Юнга, які цалкам апісваў псіхіку праз рэлігійныя сімвалы, і Іліадэ, пачалі цалкам разумець магію як псіхічны універсаль у форме першаснага досведу нумінознага. А азнаёміўшыся з моднымі тады элементамі рэлігійнасці Гаваяў, сярод якіх была імана, як усепаглынаючая энергія, яны пачалі фармаваць базу для гульнявой інтэрпрэтацыі магіі. Тым самым магія ў сярэдзіне 20-го стагоддзя была секулярызавана, але не ў сэнсе пазбаўлення духоўнай глебы, а ў сэнсе трансфармавання і разdraблення в умовах, калі дамінуючага інстытута так званай веры больш няма. І такая секулярызаваная магія спачатку трапляла ў фэнтэзі-літаратуру таго часу, напрыклад, да Муркока, а пасля ўжо і ў сферу настольных гульняў праз D&D. Да апошняй, дарэчы, яна трапіла па меркаванню шматлікіх праз Джека Вэнса і яго кніжку «Паміраючая зямля». Але яна спецыфічная тым, што сусвет у ёй як бы постцывілізацыйны, і магія там гэта познавуковыя веды, аб якой нават практыкуючыя чараўнікі ведаюць няшмат. А гэтыя веды фрагментарна і вельмі эмпірыка-залежныя. Таму, дарэчы, там апісваецца вельмі шмат з сферы практыкі карыстання, што стала зручным для пераносу ў гульнявое вымярэнне. Для нас важным з'яўляецца тут тое, што магія як бы прапаноўвае формулу апісання і карыстання маларазумелым субстратам, які звязвае і матэрыяльную зямлю, і іншыя сферы быцця. Прырода гэтага субстрата не апісваецца адэкватна, таму пазнейшыя пантэістычныя і каляпсіхічныя трактоўкі ў D&D я буду ўвязваць з англійскім хаасізмам. Варта адзначыць, што не ўсе аўтары фэнтэзі, асабліва на пачатку 20-го стагоддзя, цягнуліся да апісання магіі як інструмента выжывання людзёў. Трэба ўлічыць, што пачаткоўцы гэтага жанру гэта людзі, якія спрабавалі пераадолець расчараванне сусвету, але рабілі гэта на падставе папярэднічага ім гатыцызму і рамантызму, праз зварот да фальклору і, як адзначаецца, фейнага матыву. Гатыцызм у тым сэнсе, што чары ўяўляліся чымсьці таемным і выклікаючым досвед трамцення і страху, але пад уплывам рамантызму пачуццё гэтага досведу апісвалася адначасова як і заманлівае, і прыцягваючае, бо было калісьці забытым і існаваў у больш натуральны век. Ну і усялякія фейкі, што жылі не ў іншай рэчаіснасці, у народнай свядомасці, а ў схаваных хранатопах нашай рэчаіснасці. То бок былі як бы іконы гэтых натуральных забытых і чароўных прастораў. Прастораў, дзе гэта ўсё не залежыць ад інстытутаў, але веры, якая рыхтуе маральна да сутыкнення з іншай рэчаіснасцю, але не робіць існым нейкія спэлы. Вучоны эзотэрыка ўпісваўся ў гэты канон хутчэй як негатыўны вобраз, што намагаецца дасягнуць вяртання забытага стагоддзя штучнымі, тэхнічнымі метадамі і для сваіх утылітарных мэтаў. Таму магія тут гэта справа адзінак ці нелюдзяў, але не ўсіх запар. І менавіта гэтая настол-каралёўка надала магіі той выгляд, які мы ўсе ведаем праз масавую культуру і ў тым ліку відэагульні. Тут у сеттынзе забытых каралеўстваў мы сутыкаемся з карцінай, дзе ўся светабудова прасякнута магічнай энергіяй, з якой чараўнікі могуць узаемадзейнічаць праз так званыя спляценні, мноства ніцяў, як магічных магчымасцяў, якія чараўнік можа актуалізаваць пры наяўнасці пэўных здольнасцяў ці праз зварот да сутнасці больш скіловай. Наогул, каб быць максімальна справядлівым адносна D&D, трэба ўлічваць розныя рэдакцыі D&D і тое, якія былі змены паміж імі ў адлюстраванні феномена рэлігіі і магіі. Найбольш падрабязна тое апісаў Адрыян Херман, кіраўнік маёй стажыроўцы працоўнай у Бонні. Дык вось, ён адзначаў, што ў арыгінальнай D&D магія як сістэма была першасна перад рэлігіяй, да і апошняя была далучана да магіі фактычна праз максімальна рафініраванага святошу з Вальхельсінга, што валодае святой магіяй.
З цягам часу з'яўлялася прывязка магіі да служэння Богу, што толькі больш уплывала на тое, што культы – гэта проста розныя спосабы чаравання, што звязваюцца з багамі як крыніцамі статоў. Найбольш яскрава гэта адлюстроўваецца ў ДНД 3 рэдакцыі і аддонна боства і паўбагі 2002 году. Хаця і ў нейкіх пашыраных ДНДшках рэлігія і магія пачынаюць патрабаваць адыгрывання веруна ў большай ступені, чым проста веданне рулбука і механіку спылоў, але, як па мне, тое проста афарбоўка агульнай логікі. Бо пачыналі мы, як я і казаў, ад абстрактнага святошы, а скончым адгулёўваемымі паганцамі. І першы, і другія карыстаюцца магіяй даволі інструментальна, і не думаецца мне, што з нейкім рэлігійным пафасам. Важна таксама адзначыць, што тут магія проста інструмент для дасягнення сваіх мэтаў. Пры гэтым нейкіх маральных прадпісанняў да карыстання магіі ці валодання нейкай духоўнасцю адсутнічае. Таму ёй могуць карыстацца якія заўгодна суб'екты, для якіх заўгодна мэтаў. Галоўнае мець ці патрона нармальнага, ці самому быць скіловым. І такое разуменне магіі, але з некаторымі мадыфікацыямі перабралася і ў іншыя настолачныя сусветы. Часам, праўда, магія пазбаўлялася метафізічнага флёра, як у молоце вайны, дзе магія была цалкам пераведзена ў псіхасферу. І такія сусветы, дзе магія звязвалася з сферай эмоцыяў і псіхікі, важны тым, што вера ў такой парадыгме дастаткова часта выступова ці як фактар, што прыводзіць рэчы да быцця, актуалізуе іх, то бок як анталагізатар, ці як фактар, што ўзмацняе аб'ект веры, будь то нейкі бажок ці наша ўласная магія. Тым самым магія ў гэтых гульнях была часцей за ўсё ці уталітарным інструментам, што сам па сабе этычна нейтральны, практыкай, працуючы па натуральнаму і усепаглынаючаму закону, механізму, ці адарванай практыкай фактычна ад сферы рэлігійнага, хаця і не адмаўляецца магчымасць інкарпарацыі магіі ў рэлігійны дыскурс, ці практыкай тэаскептычнай, то бок фактарам, які дазваляе за пэўнымі сутнасцямі прызнаць іх асаблівы статус, але не даючым права надзяліць іх абсалютнаю усемагутнасцю. І улічваючы характар анталогіяў, што легімітызуюць выкарыстанне магіі, атрымліваецца, што гэтыя гульні паказваюць больш яскрава карціну, дзе магія як субстрат сусвету першасна, калі рэлігія з'яўляецца адным, але не адзіным з магчымых варыянтаў упарадкавання досведа ўзаемадзеяння з ёй. Можна, канешне, бачыць прычыну ўсіх гэтых асаблівасцяў у ілюстрацыі магіі ў аналагавых гульнях не толькі ў інтэлектуальных і рэлігійных кантэкстах другой паловы 20-го стагоддзя, але яшчэ ў тым, што гульні самі па сабе цягнуцца пераўтвараць нешта ў забаўляльную механіку. І гэтае назіранне будзе слушным, але яно мацней праявіць сябе менавіта ўжо ў лічбавай прасторы, аб якой мы зараз і паразмаўляем. Пачынаючы размову аб відэагульнях, трэба адразу адзначыць, што нейкіх глобальных і рэвалюцыйных узрушэнняў у асэнсаванні магіі імі не адбылося. Звязваецца гэта з тым, што даволі добрая іх частка заснавана на кніжных магічных гісторыях, а другая спрабуе ў нешта новае на падставе апошніх, тым самым носячы ў сябе тую самую логіку. Але новыя спосабы рэпрэзентацыі яшчэ больш выбудавалі апазіцыю паміж магіяй і рэлігіяй. Чаму яшчэ больш? Магу меркаваць гэта на падставе свае асаблівасці відэагульняў. Яны хаця і ствараюць інтэрактыўную лічбавую прастору, аднак гэтая прастора заўсёды будуецца даволі механістычна. Усё ж такі працэдуральная рыторыка відэагульняў складаецца не толькі з наратыву, але і механікаў, якія, як казаў Ян Богаста, робяць пэўныя тэзы відэагульняў як тэксты для яе ж сусвета настолькі натуральнымі, што ты і ў іх існасці не сумняваешся. Бо, як бы гэта апісаў Тодд наш Говард, гэта проста працуе. І вось магія, калі яна з'яўляецца механікай, а яна заўсёды з'яўляецца механікай, яна будзе заўсёды ісцінай, бо яна проста працуе як гадзіннік у сусвеце, і гэта бясспрэчна.
У сусвеце, які па-свойму з'яўляецца маністычным, у ім татальна лічба, і менавіта скіловае валоданне гэтай лічбай робіць цябе вышэй у гэтай татальнасці лічбы. І магу зрабіць гіпотэзу, што магія, як вельмі ўдалая і цікавая механіка, з'яўляецца часцяком першаснай канцэпцыяй для інтэграцыі ў паўстаючы гульнявы сусвет, а ўвесь астатні лор уже пад яе падпасоўваецца, калі ён не дадзены загадзя канонам нейкага фэнтэзі. Для таго, каб гэта праілюстраваць, я зараз буду прыводзіць прыклады, але не з рандомных гульняў ці сусветаў, а з гульняў, якія рэспандэнты майго даследавання 22 года называлі значнымі, то бок уваходзячымі ў іх прыватныя топы улюбёных гульняў, а таксама ідэнтыфікоўвалі ў них рэлігійны змест і сцвярджалі, што гэтыя гульні паўплывалі на іх рэлігійны светапогляд. Выключэннем будуць з'яўляцца дзве гульні, якія раіў мне дадаць мой навуковы кіраўнік для кантрасту – ахоўнік могілак і культ ягня. Адразу выбачаюся ў прафесійных лоразнаўцаў за вялікія спрашчэнні і аптымізацыі, але яны неабходныя для таго, каб мы маглі параўнаць паміж сабой ілюстрацыю цікавых для нас элементаў у гульнях. Калі ласка, не высылайце на мяне брыгаду злых энцыклапедыстаў. Для вас я маю больш падрабязную таблічку, якую я закіну ў свой тэлеграм-канал, таму падпісвайцеся. Агулам дадзены па ўсім гульням будуць прыведзены ў гэтай таблічцы, але ёй я вас зараз катаваць не буду. Таму буду вам паказваць нейкія футажы і крыніцы, паступова раскрываючы кожны аспект тэмы па кожнай гульне з майго пераліку. Калі вы баіцеся, што вы задушыцеся на гэтым моманце аналітычнага апісання шматлікіх гульнявых сусветаў, то зараз будзе тайм-кодзік, па якому вы можаце перайсці, дзе я гэта ўсё падсумую даволі зручна. Давайце, я пачакаю. Пераходзьце, калі ласка. Што, не пераходзіце? Вам цікава будзе? Ну, тады паразмаўляем зараз. Раз мы аналагавыя разважанні скончылі на Васе, то я прапаную яе больш шчыльна прапрацаваць зараз. Для нас важна будзе тое, што сусвет у Вархаммера з'яўляецца сам па сабе, а не як эманацыя ці нешта яшчэ, але ўжо ад пачатку ён мог прасякнацца псіхічнай энергіяй, якую можна назваць адной з першатканак сусвету. І менавіта гэтая псіхаэмацыйная энергія Варпа будзе магіяй. Богі жа ў молаце вайны, як памятаем, літаральна згусткі эмоцыяў, што атрымліваюць сваю волю. Вера тут адпаведны каталізатар усіх магічных сілаў і, як бачым, анталагізатар. Бо дзякуючы ёй богі і з'яўляюцца ў сусвеце. Ці некаторыя нават апынаюцца роўнымі ім, як імператар. Інстытуты рэлігійныя, адпаведна, узмацняюць багоў, кантралююць магічныя практыкі, фармуюць паралельна з гэтым пажаданы сацыяльны парадак, ну і з'яўляюцца пасярэднікаў інтэракцыяў чалавек-бажок. Далей звярнем увагу на самаскруткі. Тут сусвет ствараецца эманацыяй, якая апісана спачатку як тэамахія дыяды, якая пасля распачкоўваецца ў вялікую колькасць аэдра, даэдра і магнэгэ, якія вядуць далей паміж сабой барацьбу, вынікам якой з'яўляецца таксама эманацыя, толькі цяпер нірна. Апошні же прасякнуты магічнай энергіяй не толькі праз ахвяру аэдры, але яшчэ і святло магнэгэ, за чаго магію таксама можна разумець як первотную тканіну сусвету, звязаную з боскай прысутнасцю. Але з-за таго, што ў скрутках працуе прынцып міфапеі, во што веру тое і ёсць, гэтая боская прысутнасць атрымлівае таксама і псіхафенаменальнае вымярэнне, ад чаго магія таксама анталагізуе і каталізуе. А богі – гэта ці вера абагаўлённая смяротная, ці проста псіхафеномены. Функцыі, якія гуляюць рэлігійныя інстытуты ў гэтым сусвеце, будуць аналагічнымі з мінулым прыкладам. У сусвеце готыкі сусвет таксама паўстае ў выглядзе эманацыі, толькі тут не дыяда супрацьлегласцяў, а быў спачатку адзін бог, ад якога адпачкавалася апазіцыя, з якой ён змагаўся, у выніку чаго з'явіўся трэці бог, пасярэднік. У выніку эманацыі паўстае таксама і сусвет, за чаго магія – гэта энергія боскай прысутнасці і, адпаведна, таксама адна з першатканак сусвету. У
У параўнанні з мінулымі прыкладамі у готыкі менш выражаны псіхафенаменальны характар магіі, але вера ўсё роўна выступоўвае тут у якасці фактара, які ўзмацняе сілу багоў эманацыі. З-за чаго і ў інстытутаў трохі функцыяў меней. Збольшага яны рэгулююць сацыяльны парадак і з'яўляюцца пасярэднікамі паміж багамі і людзьмі. У гэтым сэнсе готыка больш падобна на сусвет герояў мяча і магіі пятых і наступных частак, бо там сусвет таксама з'яўляецца праз эманацыю адзінага ў дыяду, якая канфліктуе, у выніку чаго ўтвараюцца і іншыя богі-цмокі і сусвет. Таму тут таксама магія – гэта энергія боскай прысутнасці, што ўяўляецца першатканінай быцця. Але ў адрозненне ад готыкі багамі могуць быць і звыклыя смяротныя, так як сусвет пакідае за апошнім магчымасць магічнага абагаўлення, пры якім вера будзе ўзмацняльнікам магічных сілаў. Функцыянал жа рэлігійных інстытутаў аналагічны готыкі. Сусвет Варкрафта нам прапануе карціну, дзе адразу існавала шматлікасць у выглядзе 6 сутнасцяў, якія эманавалі пад выглядам тэамахіі, вынікам чаго паўстаў сусвет. Таму і тут магія, энергія боскай прысутнасці як першатканіна. І як у героях, багамі могуць быць не толькі старэйшыя эманацыі ці першасутнасці, але і смяротныя праз магічнае абагаўленне, дзе вера таксама выступовае ў якасці ўзмацняльніка магічных сілаў. Толькі функцыя ў Варкрафце рэлігійныя інстытуты выконваюць больш, бо там кантролі за магічнымі практыкамі яны ажыццяўляюць больш. З шматлікасці супрацьлегласцяў згодна з міфалогіяй степнякоў пачынаўся і сусвет гульні Мор. Іх канфлікт выклікаў эманацыю ў шматлікасць, ад якой паходзіць і сусвет, таму і магія тут энергія боскай прысутнасці. Але тут прысутнічае сувязь з сферай псіхічнага, так як магія напрамкі звязваецца з ведамі, а тая з веры, якая з'яўляецца каталізатарам сілы багоў і магічных сутнасцяў, якія тут збольшага з'яўляюцца псіхічнымі архетыпамі ці абагаўлёнымі праз архетыпізацыю жывымі істотамі, а канкрэтна зямлёй. Таму інстытуты рэлігійныя тут сродак узмацнення і падтрымання існавання Бога, што фармуе сацыяльны парадак і праз гэтыя інстытуты ўзаемадзейнічае з вернікамі. Сусвет гейшы Геншына імпакта будзе трохі складаней, бо з аднаго боку мы тут таксама маем эманацыю з адзінага ў многасць, дзе пасля гэтая многасць канфліктуе паміж сабою. Але сама магія мае некалькі выглядаў. Яна, як і ў прыкладах вышэй, звязваецца з боскай прысутнасцю і таксама звязваецца з псіхікай праз феномен памяці, то бок магія як актуалізацыя забытага. Але складаны заключаецца ў тым, што магія можа быць і не звязана з багамі і быць штучнай. Прывязка да псіхікі праз памяць дазваляе веры быць каталізатарам магіі, якая дазваляе пэўным смяротным дасягнуць абагаўлення абмежаванага. Ну і гэтыя абмежаваныя богі пасля выкарыстоўваюць інстытуты для самаўзмацнення і кантроля над магічнымі практыкамі, ну і таксама, каб фармаваць патрэбны сацыяльны парадак і звязвацца з вернікамі. А вось сусвет Ведзьмара тут трохі выбіваецца. Сэнс у тым, што ён дакладнай анталогіі сусвету не прыводзіць, і мы не ведаем адэкватна, як сусвет пабудаваны. Але ўскосна мы ведаем, што магія з'яўляецца адной з першатканінаў быцця, з якой можна маніпуляваць. Але наогул без элементаў панпсіхізма вера тут нічога не ўзмацняе, а ўяўляецца толькі эксплуатуемай эмоцыяй, якую выкарыстоўваюць асобныя смяротныя для самаўзвышэння ў вачах простага народа, ну ці выкарыстоўваюць рэлігійныя інстытуты. Апошняе, што цікава, прапаноўваюць збольшага веру ў абстрактныя канцэпцыі, ад імя якіх яны рэгулююць сацыяльныя адносіны і магічныя практыкі. Але ўсё вышэйапісанае ў Ведзьмары не дэтэрмінуецца адсутнасцю менавіта нейкай выразнай анталагічнай карціны. Бо, напрыклад, у гульне Bloodborne таксама анталогія не артыкуляваная, але па прычыне таго, што яна таямніца, якую немагчыма асэнсаваць і застацца ў нармальным стане свядомасці. Таму і магія тут гэта літаральна веды, але якія зводзяць патрошачкі з глузду, з-за чаго яна ўяўляецца чымсьці псіхічным. І тыя страшныя істоты, якія калісьці былі абагаўлены, яны фактычна мелі такі статус за наяўнасці ведаў.
Але гонка за ведамі такая фанатычная, што яны ўяўляюцца кшталтам веры, які ўзмацняе псіхічныя здольнасці, то бок магію. А інстытут рэлігійны, як мы ведаем, выконваў у гэтай гульне толькі адну ролю, рэгуляваў адносіны паміж вернікамі і гэтымі устрашнымі усезнайкамі. Таямнічыя анталогіі ўяўляюцца і ў Silent Hill'ах, але калі ўспрымаць міфалогію культ антаганістаў за ісціну, то там сусвет уяўляецца як псіхаэманацыя ад адзінага, што можа праз асобных людзей самапраяўляцца. За чаго такая катэгорія як досвед апынаецца асновай магіі, якая ўзмацняецца наступствам гэтага досведа, то бок веры. Ну і сам культ, адпаведна, спрабуе на падставе гэтых ведаў ствараць зручна сябе сацыяльны парадак дня. Яшчэ адной гульнёй, дзе няма выразнай анталогіі, гэта культ ягня. Там літаральна мы амаль нічога не ведаем пра тое, як сусвет з'явіўся. Але можам меркаваць, што магія там з'яўляецца вынікам прысутнасці боскай энергіі, якая залежная ад веры, так як багамі ў гэтым сусвеце з'яўляюцца любыя смяротныя, у якіх веры дастатковая колькасць паслядоўнікаў, каб дэманстраваць сваім чараўніцтвам сваю боскасць. Тым самым вера тут гэта ўзмацняльнік сілы і магіі башкоў, таму і ствараемыя тут культы гэта сродак самаўзмацнення Бога, ну і адпаведна пасярэднік паміж башкамі і вернікамі. У Андэртэйле таксама няма нармальнага апісання анталогіі, хаця саму магію можна апісаць, як у выпадку Silent Hill, як феномен, заснаваны менавіта на чалавечым досведзе, што ўзмацняецца наступствам гэтага досведу, то бок веры. Але тут ужо напрамкі мы бачым, што богі ўяўляюцца менавіта псіхафеноменамі, што праз наяўныя вобразы інстытутаў спрабуюць кантраляваць спосабы ўзаемадзеяння з магіяй, спосабы ўзаемадзеяння людзей паміж сабой, ну і з'яўляюцца каналам сувязі паміж людзьмі і гэтымі псіхафеноменамі. Вяртаючыся да сусвету, што з'яўляліся ў выніку эманацыяў, апісаных як тэамахі, скажу некалькі слоў пра Dark Souls. Тут сусвет таксама эмануе з дыяды, з-за чаго магія ўяўляецца не адной, а некалькімі першатканінамі сусвету, як праявамі бойскай прысутнасці. Але адзначаецца, што магія можа быць згенеравана і штучна, як у Геншыне. Пры ўсім гэтым у сусвеце цёмных душаў няма псіхалагізму. Вера тут толькі эксплуатуемая эмоцыя, якой карыстаюцца некаторыя смяротныя для падвышэння свайго сацыяльнага статусу, што дазваляў ім ствараць арганізацыі, што ў першую чаргу рэгулявалі магічныя практыкі і, як следства, фармавалі неабходны сацыяльны парадак. Часткова падобную карціну можна назіраць і ў Dragon Age-ах. Хаця там прапануюцца дзве дактрыны, адна з якіх кажа пра эманацыю з дыяды, а другая пра знешняе стварэнне з нічога па хрысціянскаму ўзору, але менавіта другая апынаецца няпраўдай. І гэта забаўная дэталь, якая часткова можа адказаць на пытанне таго, чаму ў хрысціянскіх гульнях няма магіі, але мы гэта абмяркуем напрыканцы блока. Пры ўсім гэтым магія з'яўляецца тут больш псіхічным феноменам, заснаваным на досведзе і імагінацыі. Таму вера лагічна з'яўляецца ўзмацняльнікам гэтай магічнай імагінацыі, хаця яна ў гэтым сусвеце актыўна эксплуатуецца. Кім? Збольшага смяротнымі, якія самі па сабе ад гэтай магіі не абагаўляюцца, але атрымліваюць надзвычайны сацыяльны статус. І гэтыя смяротныя могуць ствараць культы, часцей за ўсё таксама не ў канкрэтных багоў, а ў нейкія абстракцыі, якія існуюць у першую чаргу, каб рэгуляваць магічныя практыкі і як следства фармаваць патрэбны сацыяльны парадак. Простенькія сусветы таксама паказваюць ужо знаёмыя нам заканамернасці, але з пэўнымі асаблівасцямі. Напрыклад, сусвет Докі 2 не цалкам заснаваны на Варкрафце. Вольва прыдумалі сваю касмагонію, якая літаральна з'яўляецца эманацыяй адзінага ў шматлікасць, якая эманавала ўжо ў сусвет. Прысутнасць эманацыяў адзінага ў сусвеце як энергіі з'яўляецца першатканінай сусвету, імя якой магія. Пры гэтым сусвет Доты кажа аб тым, што менавіта вера ўзмацняе гэтую магію і магічныя здольнасці яе герояў, якія змагаюцца паміж сабой за права быць абмежаваным богам.
Пры гэтым тут абмежаваныя богі, што цікава, ніяк не выкарыстоўваюць рэлігійныя інстытуты, бо іх проста няма. А іх прыгадванні ў лоры эфемерны. Эманацыю адзінага ў шматлікасць апісвае і Грэйв'ярд Кіпер, тым самым паказваючы магію як энергію боскай прысутнасці, якая ўзмацняецца верай, якая ў той жа час ўзмацняе і самога адзінага бога. Пры гэтым толькі адзінае з'яўляецца больш-менш богам. У той час, калі іншы бажок, гэта проста мужик, які сам сябе аб'явіў такім, а апафеоза за кошт магічных скілоў не дасягнуў, бо сусвет гульні такога не прадугледжвае. Таму і выкарыстоўвае гэты мужик інстытуты як інстытут кантролю за магічнымі практыкамі, а дакладней іх забаронай, і як следства фармавання яму патрэбнага сацыяльнага парадку. Асобна трэба адзначыць грэцкую і скандынаўскую аркі бога вайны, бо яны фактычна ілюструюць касмалогіі, характэрны для міфалогіяў Грэцыі і Скандынавіі адпаведна. Аднак, калі адкінуць ад гэтых міфаў увесь пафас, яны апісваюць усю тую ж эманацыю праз метафору тэамахіі, а значыць і магію апісваюць прыкладна падобна, як энергію боскай прысутнасці, якая мае і псіхічнае вымярэнне. Толькі калі ў грэцкай арцы гэта звязка ідзе праз веру непасрэдна, якая робіць багоў існымі, то ў скандынаўскай сувязь паміж магіяй і верай апасродкавана ведамі, з-за чаго ў скандынаўскай арцы вера апынаецца проста эксплуатуемай эмоцыяй. То бок, калі богі эманацыі ў грэцкай арцы падтрымліваюць рэлігійныя інстытуты як сродак фармавання неабходнага сацыяльнага парадку менавіта за сваёй залежнасці ад веры, то ў скандынаўскай арцы гэтай залежнасці няма, хаця існуе патрэба фармаваць неабходны інфармацыйны парадак дня. І скончым мы зорнымі воінамі, у якіх сусвет не быў створаны эманацыямі нейкімі, а як і ў Васе з'явіўся сам па сабе і ўжо ад моманта свайго стварэння утрымліваў у сябе сілу, якую нават з улікам лора о тых медыяхларыянах можна разумець як адну з першатканак сусвету, карыстанне якой узмацняецца за кошт веры. Праўда, у сусвеце зорных воінаў як такіх багоў няма, за гэтага на іх месца прэтэндуюць тыя, хто лепей валодае той самай сілай. І існуючыя інстытуты, якія можна было бы назваць рэлігійнымі, накіраваны збольшага на кантроль над гэтай сілай, ад чаго ўжо і ідзе фармаванне патрэбнага сацыяльнага парадку. Спадзяюся, не задушыліся. Тут можна зрабіць невялічкае падсумаванне ўсяго таго, што мы маглі ў гэтых гульнях заўважыць. Абагульняючы, можна скласці два шчыта веры для сусвету гульняў: шчыт магіі і шчыт рэлігіі, як феноменаў, што існуюць паралельна, але менавіта першы вызначае змест другога. І што па зместу, гульні часцей за ўсё апісваюць магію ці як боскую эманацыю, ці як псіхафеномен, ці як адзін з асноўных субстратаў сусвету нараўне з матэрыяй. Вельмі часта гэтыя апісанні перакрыжоўваюцца, тым самым дэтэрмінуючы пасля анталогіі і касмалогіі, якія ў гэтых гульнях апісваюцца. Паралельна з гэтым, магія вельмі часта апісваецца як практыка, якая сама па сабе адарвана ад рэлігіі, пры гэтым з'яўляецца натуральным спосабам узаемадзеяння з механізмам сусвету і яго інструментальным выкарыстаннем. За гэтага магічныя практыкі вельмі часта тэаскептычны, ставяць пад сумнеў магутнасць тых ці іншых сутнасцяў, якія знаходзяцца па лесвіцы магічнай іерархіі вышэй. З-за гэтага рэлігія, што з'яўляецца вынікам першаснага досведа ўзаемадзеяння з магіяй, мае таксама спецыфіку. Напрыклад, аб'екты яе пакланення яны будуць ці крыніцамі магічнага досведа, а значыць ці псіхафеноменамі, ці старшымі эманацыямі, ці істотамі з больш высокім статусам у анталагічнай іерархіі, ці проста абагаўлёнымі феноменамі сусвету і абстракцыямі. Тэалогіі, якія адпаведна тут з'яўляюцца другаснымі, часцей за ўсё скіроўваюць да пакланення безасабовым прынцыпам, як падставе сусвету, ці да пакланення натуральным і сузіраемым феноменам, духам, продкам, маніфестацыям стыхіяў, ці нават проста зямле. Вера ж, часцей за ўсё, калі і гуляе нейкую ролю, то менавіта ролю таго, што ўзмацняе магію і ўсё, што звязана з ёй, ці робіць нешта звязанае з ёй існым.
то бок з'яўляецца ці анталагізатарам, ці каталізатарам. Улічваючы гэта ўсё, не павінна быць і дзіўным тое, што безасабоваму адзінаму звычайна пофіг на рэлігійныя інстытуты, і важнасць яны маюць толькі ў больш нізкіх анталагічных узроўнях і дэфолтных смяротных. За гэтыя інстытуты гэта інструмент, праз які башкі ці абагаўлённыя смяротныя праводзяць сваю волю і ўзаемадзейнічаюць з людзьмі, рэгулюючы выгадным чынам для сябе магічныя практыкі і як следства сацыяльны парадак. Ну і таксама выкарыстоўваюцца інстытуты для ўзмацнення рэлігійнага досведа і, як яно бывае, непасрэдна аб'екта пакланення. Прытым варта яшчэ раз падкрэсліць, не ўсе элементы шчыта ўзаемавыключаючыя і не ўсе элементы шчыта адначасова прысутныя ў відэагульнях. Каб гэта хуценька адлюстраваць, пакажу вам невялічкую схемку, якая ілюструе залежнасць вобраза Бога ад тыпа анталогіі гульні і залежнасці гэтай анталогіі ад веры. Як бачна, усяго можна адзначыць 5 кшталтаў багоў у гэтых гульнях. Недзе, як у зорных воінах і ахоўніку могілак, Бог гэта малаактыўнае адзінае, паралельна з якім існуюць смяротныя спекулянты. Недзе такога пасіўнага адзінага няма, а ёсць ці засталіся толькі спекулянты смяротныя, як у цёмных душах, эры цмокаў, ведзьмары і скандынаўскай арцы бога вайны. У большасці выпадкаў, калі мы размаўляем пра фэнтэзі-гульні, багамі з'яўляюцца проста рознай магутнасці і іерархічнага месца чараўнікі. Але ёсць гульні, як, напрыклад, Bloodborne і Undertale, дзе гэтыя чары не фактычная сіла, а псіхаспекуляцыя. Ну і асобна стаяць сусветы, дзе багі – гэта псіхафеномены, якія атрымалі суб'ектнасць, як, напрыклад, у Вархаммере. Пры гэтым падобным чынам ілюстраваць паняцці магіі і рэлігіі будуць і іншыя відэагульні, якія не ўвайшлі ў гэты спіс. Напрыклад, цалкам жанр годсіму. Не адпавядаць такой карціне будуць так званыя хрысціянскія відэагульні. Але чаму так? Як вы можаце здагадацца, за наратыўна прадпісанай анталогіі. Але, каб расчыніць гэтую тэму падрабязней, трэба будзе зняць асобны вялікі відасян. А пакуль што прапаную перайсці да агульных вынікаў, бо я і так ужо шмат чаго нагаварыў. Такім чынам мы пабачылі, што слова, якое асноўную частку гісторыі называла практыкі, якія тычацца сферы рэлігіі, але рэлігіі неправільнай і асуджаемай, паступова стала маркерам практыкаў, якія нават не звязаныя з рэлігіяй ад слова зусім, бо яны своекарысліва і утылітарныя, а не звязаныя з павагай да Бога. Бо лічба дазволіла адлюстраваць сусветы, дзе механічна працуючы манізм, будь ён метафізічны ці псіхічны, але ён проста функцыянуе, таму і з'яўляецца ісцінным. А значыць, і цэнтральны элемент гэтага манізма, тое, што ўсё прасякнае, магія, апынаецца крыніцай рэлігійнага досведа, ад якога і паўстае рэлігія, якой адводзіцца роля надбудовы, якой карыстаюцца ўжо абмежаваныя багі, то бок чараўнікі рознага левела валодання магіі і ці месца ў анталагічнай іерархіі сусвету. І яны пры ўсім гэтым могуць быць не самымі прыемнымі асобамі. Але я ўпэўнены, што вы, шаноўныя гледачы, самыя прыемныя асобы. Таму я вам шчыра дзякую, што даглядзелі гэты відасян да канца. Разам з тым заахвочваю вас, калі вы хочаце пабачыць другую частку гэтага відэа першымі, падпісацца на канал, а таксама на мой тэлеграм-канал. Ну і таксама даць адзнаку гэтаму відэа і напісаць каментар, бо ваш фідбэк неверагодна матывуе да працягу творчай дзейнасці. Ну і пра распаўсюд не забывайцеся, бо хочацца, каб мага большая колькасць людзёў магла запазнацца з гэтым відэаматэрыялам. А калі вы захочаце мне аддзячыць за мае даследаванні, то можаце разглядзець розныя варыянты платнай падпісы на Патрыёне ці функцыю аднаразовага данату на Buy Me a Coffee, Streamlabs і Donation Alerts. Вашы ахвяраванні так ці інакш будуць падтрымліваць мяне і коцікаў сытымі, а значыць і стабільны выхад контенту таксама. А на гэтым на сёння ўсё. Таму беражыце сябе, а я папоўз па сваім смаўжыным справам. Да сустрэчы!